Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Цыником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні гость — архітэктар, мастак, літаратар Артур Клінаў. Добры дзень, спадар Артур. Добрый день. Ведаеце, хоць у нас зараз такі новы цыкл, мы записываем праграм пасля каранавірусных, ну, хаця ён яшчэ і не скончыўся, але пасля выбарчых, якія таксама пасля выбарчыя працэсы яшчэ і не скончыліся. Тым не менш, цягам 2 гадоў, пакуль мы пісалі гэтыя праграмы наши папярэднія, я любіў задаваць пытанне, якое таксама хочу вам вот усё ж такі вярнуцца до традыцыі і сучаснасці, у сучаснасць, і з яго пачаць. А ўвогуле вы калі-небудзь вот задумаліся на такую тэму: А что ж такое нацыянальная ідэя? А дай-ка я вось, я, Артур, сяду каля коміна с фужэрчыкам коньяку і зараз вот подумаю, сфармулюю і запушчу у массы глыбіннага беларускага народа такую нацыянальную ідэю, як там прафесор Преображенский казаў, броня праб'е ўсё. Ну, ведаеце, як не смешна, але гэта праўда. І нават скажу больш, я нават яе ведаю. Я ведаю адказ на гэтае пытанне. Вось беларусаў ёсць нацыянальная ідэя. Ну, інша справа, што яны могуць пра гэта не падазраваць і неяк як бы яе не фармуляваць, але, напэўна, яна ёсць. Але тут, ведаеце, тое, што беларусы, можа, не ведаюць, нічога страшнага, бо тут як бы ведаеце, Владимир Соловьев свой час сказаў, што это недакладная цытата, але прыкладна неяк гучала так, што нацыянальная ідэя — гэта не тое, што мы думаем пра сабе, ці народ думае пра сабе, а тое, што пра яго думае Бог. Я тут удакладню для людзей, якія, можа, глядзяць толькі аднаго Салаўёва, что тут ідзе размова пра іншага зусім. Так, конечно. Вось. Таму тое, што беларусы могуць эту ідэю не ведаць, нічога страшнага, добра, што ее Бог ведае. Я не пра сябе, прабачце, тут. Хаця прагучала так вельмі добра. Вось. І я эту ідэю могу, конечно, не могу, я ее агучу, і притом агучу вельмі коротко, фактычна ее можна адным словом вымавіць. Вось. Ну і, в прынцыпе, потым я прапаную на эту тэму паразмаўляць. Вось, як бы. Ну, давайте тады, а то калі ўсё ж таки вот самое галоўнае было, а потым паразмаўляць, бо можна сказать, я зараз яе прамоўлю, ну і ўсё, і пайшоў. Да. Ну. Добра, ну, в прынцыпе, она фармулюецца вельмі проста, адным словом: партызан. Вось. Ведаеце, калі паўстаў часопіс «Партызан» свой час, ну, это больше был 2001 год, в прынцыпе, недзе ў той час я вось прыйшоў недзе вось да гэтай думкі, то есть, ну, для сабе сфармуляваў вось гэтую ідэю беларусаў, як бы вось нацыянальную. Вось, і хотя, конечно, скажем так, часопіс «Партызан» это не быў часопіс пра партызаны, был часопіс пра мастацтва. Вось. І, хаця там у гэтым альманаху мы як бы гэту тэму падымалі час ад часу, але так, по вялікім рахунку, канешне, прагаварыць добра е неяк вот не выпадала. І у меня ёсць недзе ў планах, я, конечно, хацеў бы калі написать кніжку. Вось, пра что такое партызан, канцэпт партызана для беларусаў. Вось. Хотя, в принципе, эта ідэя, она як бы апошнія пару дзесяцігоддзяў гуляе, канешне, по, так сказать, інтэлектуальным прасторах беларускіх. Пра яе, я думаю, шмат думаў, пісаў Валентин Акудович. Ну, вось, і гэта як бы мяне няма там, як бы і хованкі, і все такое, то есть як бы это все, як бы все это працяг гэтай же ідэі. Вось. Іншае пытанне тое, что што з гэтай ідэяй рабіць. Вось. Бо яна, прынцыпе, канешне, як бы ідэя добрая на пэўным этапе, вось, але як бы, ну, если, гэта просто ідэя, якая памагае народу выжываць у вельмі неспрыяльных, у вельмі варожных умовах. Ось, але на пэўным этапе гэта ідэя робіцца ўжо хутчэй дыагназам. Ось, ведаеце, і тады паўстае пытанне, ось, як гэта пераадолець і што з гэтым, як бы, як з этого выходзіць. Вось, ну. Давайте, может быть, просто каб, может быть, патлумачыць, потому что прогучало слово «партызан». Я так думаю, и вот что, вот уявіце сабе: Василь, арена, тракторы, поле. Вы прыходзіць архітэктар, мастак, літаратар, так адчыняе дзверы трактара і кажа: «Василь, я табе прынёс нацыянальную ідэю». Василь такі: «Ну, партызан». І Василь раз — і сеў. І что да чаго вот? Ну, бачыце, канешне, партызан — гэта, так скажем, это ментальное тело беларус, якое, скажем так, гадавалася вельмі доўга, на працягу як мінімум апошніх 250 гадоў. Вось, бо партызан, прынцыпе, як бы, что такое канцэпт партызан? Это чалавек, якому трэба выжыць у вельмі варожай сітуацыі, у сітуацыі, калі, напрыклад, калі вярнуцца да беларусаў, это 250 гадоў апошніх, это сітуацыя, калі любая улада над табой, яна варожая, яна не твоя, то есть она акупацыйная, ці яна як бы каланіальная, ці яна ну, это не твоя ўлада. Ось. І як бы тебе трэба знайсці нейкі спосаб, як вот з гэтай уладай як бы каб і захаваць свой культурны код, як бы і захаваць сабе, і той же час як бы ну, не входить у нейкі адкрыты канфлікт, бо канфлікт адкрыты немагчыма, бо як бы эта улада нашмат мацней, як бы ситуация, то есть у якой ты не можешь выиграть в открытой барацьбе. Ось, і ты мусіш як бы уходить як бы у такое подполье, як бы ось рабіцца таким подпольным чалавекам, ось, ведаеце, скажем так, чалавекам з двойным жыццём, с двойным там валізкай, двойным дном, то есть з двойной ідэнтыфікацыяй. То есть ты як бы для улады ты як бы показываешь сваю лаяльнасць, як бы, ці не нейтральнасць, ось, а то, что думаешь про сабе, то есть, ну, як бы толькі ты ведаеш, як бы. Вось гэта такая як бы ну, на самой справе такая троху шизофрэнічная сітуацыя, конечно, вось, бо такое падваенне, ось, ідэнтычнасць, падваенне лічнасці, ён мусіць весці як бы такое падвойнае жыццё для того, каб выжыць. Ось, і ведаеце, вось, апошні 250 гадоў, то есть партызан не фарміруецца там за кароткі тэрмін, то есть гэта не то, что там вот война, прыйшлі там немцы, і вот сфармавалася нацыя партызан. Не, гэта, конечно, партызан, то, як я его разумею, гэта зусім не той вот вобраз там чалавек з ружжом, які ў лесе прячется, хаваецца. То есть не, гэта як бы гэта просто такое як бы чалавек, які так хаваецца, але для, так сказать, каб выжыць. Вось, але не абавязкова, что он будет бегаць с ружжом там і нешта там весці нейкія актыўныя дзеянні. Ось, але калі уже вернуцца да гісторыі, то да гэтых 250 гадоў варожай улады, скажем так, акупацыйнай, не нашай улады, як бы на гэтых тэрыторыях было ж як мінімум, ну, прыкладна 200 гадоў улады, якая была прынцыпе такой школы вельмі, скажем так, негатыўнага як бы стаўлення да ўлады, бо, ну, Рэч Паспаліта апошняя перед падзеламі, что гэта? Гэта фактычна як бы улада слабая, яе няма. Ось, яна як бы падзелена на некалькі цэнтраў улады, ось, якія паміж сабой змагаюцца, яны там неяк ось, як бы е дзеляць, як бы кароль як бы там недзе на кароне, ён далёка, ён прынцыпе ні павагай, ні як бы таксама моцы не мае, то есть на гэтых землях. І, як бы, то есть, а тут магнаты, яны як бы паміж сабой дзеліць, то есть магнаты сабе, народ сабе, то есть як бы і такое стаўленне да ўлады, то есть як бы яна все равно фактычна уже тады была як бы не свая, то есть она, ну, она такая вот, як она там гуляла паміж этими інтарэсамі, скажем так, прыватнымі. І вось, і калі это пасумаваць, то уже мы бачым амаль 500 гадоў вот такога вось стану, калі як бы вот улада, то есть як бы, ну, фактычна дзяржава не твоя, то есть яна вот як бы то есть і ты мусіш в этой ситуации жить, ты мусіш тут неяк выжываць, неяк як бы там расціць дзяцей, сям'ю там, ну, неяк реалізоўвацца як можаш. Вось, і вось гэта паступова фармуе вось эту вот псіхалогію, этот менталітэт партызана ці чалавека подпольного, чалавека як бы з двойным жыццём, які ось як бы ну, вот ён вот так вот выжывае. Вось, і ведаеце, калі вернуцца да сённяшняга дня, вось, пратэсты, вось, яны якраз вельмі вось, яшчэ раз падкрэслілі вось гэту сутнасць беларусаў. Вот, мы ж усе кажам: «Мы не чакалі». Вось, Что вот гэта будзе. То есть вот мы ад сабе не чакалі, і ад нас ніхто не чакаў. То есть як бы мы не чакалі, что мы на гэта здольны, а таму что як бы, ну, натуральна, мы жылі увесь час як бы там Вася, Петя там и все такое, як бы, і вот яны такія все лаяльныя, а ніхто ж не ведаў, что у Пеці на душы, як бы. І вот ён раз, калі вот такое вот сдетонировало, і раз, и все просто обалдели от этого всего, что а мы же это можем, оказывается. То есть вось, то есть как бы вот это яшчэ одна з таких вось, ну, тут як прыклад такі вот, апошні, самы такі яскравы, вот этой партызанской сутнасці, вось, скажем, беларусаў. Вось, але, ведаеце, так вось, вернуцца да пытання ўлада, як бы, і, скажем, і беларус. Так вось, гэта стратэгія, тот канцэпт партызана, ён быў вельмі, ну, скажем так, вельмі быў прадуктыўны на той момант, калі у нас няма сваёй дзяржавы, няма сваёй улады, як бы, і все, як бы, все нейкая, як бы, сітуацыя такая чужое, каланіяльная, скажем так. Ось. Але апошнія, скажем, з 90-х годов ситуация изменилась. То есть мы уже як бы маем сваю дзяржаву і по ідэі павінны мець сваю ўладу. Вось. І тут уже гэты канцэпт, ён пачынае як бы дзейнічаць уже негатыўна. То есть ён робіцца разбуральным, бо у партызана ёсць некалькі таких не, в этой канцэпцыі есть некалькі таких негатыўных момантаў. Адзін з важнейшых гэтых негатыўных момантаў — гэта тое, что партызан, прынцыпе, гэта не такі не канцэпт калектыўнага дзеяння, бо выжыванне — это вельмі індывідуалістычны проект. То есть, напрыклад, вы идете на эту акцию, там марш чарговы, доходите до Партизанского проспекта, до там апошняй станции метро, вакол, так сказать, ездить, не ведаю, як это их назвать деликатно, вось, ну, это люди Сотрудники беспорядка. Так, сотрудники беспорядка, там, насілавікі ці там як яшчэ як. Вось. І вам трэба як бы па заканчэнні марша так знікнуць, як бы, каб вас не загрыблі. Что вы робіце? Здымаеце як бы все рэгаліі, каб і максімальна по-партызанску лепш разысціся ну, по аднаму. Калі будете нейкая група вяртацца, вы прыцягнеце увагу, вас заметуць. А так вы як бы раз, раз, рассыпались, вас няма. То есть вот, ну, гэта такі як прыклад вот, скажем, апошніх дзён, але в прынцыпе канцэпт выжывання, он канцэпт вельмі індывідуалістычны. Можете, я вас перевру? Так. Не перевру, а прерву. Вы сказали, что белорусы выживают, потому что 250 последних лет власть не их, и выживают как партизаны. Но тот, кто выживает, выживающих, есть еще название – коллаборационист. А вот коллаборационист – человек, который в самом деле с двойным дном. Да, он притворяется, встраивается вот в власть, которая не его, вот как империалистическая, там она оккупационная, какая бы то ни была, он коллаборационист, он встраивается в эту власть, скрывает свое второе дно для того, чтобы лучше выжить. А партизан, он все-таки еще как-то рискует. Вот почему вы считаете, что белорусы — это все-таки партизаны, а не коллаборационисты? Вот не, потому что вот здесь же сейчас, вот как бы, вот если мы выйдем на улицы в Минске, есть партизаны, вот люди, которые ходят по улице с бело-красно-белыми флагами. Но есть и коллаборационисты. А это и вот сотрудники милиции, которые вроде бы ведут себя не как сотрудники милиции. Это и те люди, которые не выходят на акции, они тоже выживают. И они выживают не как партизаны, а выживают как коллаборационисты. И если мы посмотрим на количество жителей в городе Минск, 2 миллиона, больше 2 миллионов в прошлом году насчитали, да? И мы посмотрим на количество участников в акциях, то максимально было 200 тысяч. Из 2 миллионов вычитаем 200 тысяч, остается 1 миллион 800. То есть, в общем, есть 200 тысяч партизан, но есть 1 800 000 людей, которые, ну, может, не, скорее всего, их можно было бы назвать коллаборационистами. А почему вы считаете, что партизаны — это как раз и есть национальная идея белорусов, а коллаборационисты нет? Потому что і тут якраз парадокс сённяшняй сітуацыі тым, што як бы і тыя, і другія партызаны. А ўвогуле калабарацыяніст все ж таки, як на мой погляд, это той, хто ідзе на адкрытае супрацоўніцтва з акупацыйнай уладай. Тут все ж таки, що тычыцца Беларусі, сітуацыя трошку іншая. Ну, смотрите, вот, извиняюсь, перебиваю. Закрывают метро, да, на время акции. Вот человек, который отдает приказ о том, что закрыть метро. Машинист, который не едет на своем там транспорте. Ну, как бы вот все эти люди, которые вот в самом деле участвуют в закрытии акции, которые не являются силовиками. Вот они чего делают? Это коллаборационизм. Они не саботируют, они не придумывают, каким образом этот приказ обойти. Они ему подчиняются. Да, может быть, как-то неявно, но как бы это и есть сотрудничество с властями. И такого вот были подсчеты голосов. Да, и я много читал тогда в социальных сетях. Получается, что в каждой школе есть вот такое активное коллаборационистское ядро, люди, которые готовы в самом деле вот этими вещами заниматься. Если мы еще глубже занырнем в белорусское общество, то вот этих коллаборационистских структур их оказывается очень много. И все они... Белорусская экономика так устроена, что очень много людей зависит от государства. И здесь получится, что, в общем, не одна сотня тысяч людей, в общем, сотрудничают с государством и ведут себя как коллаборационисты, не как партизаны. Это якраз партызан канцэпцыі, на мой погляд, ніяк і не супярэчыць. Вось, па-першае, вы не ведаеце, што гэтыя калабарацыяністы думаюць. То есть яны могуць, конечно, ім трэба карміць сям'ю, ім трэба зноў жа паказаць сваю лаяльнасць да улады, бо там, ну, не спыніць это як бы там працу там метро ці что-нибудь іншага, ну, бо у іх як бы ёсць прычыны, ясна, там іх выканаць на вуліцы, ім як бы ніхто не дапаможа там, а ёсць сям'я, дзеці, вось. Што ён думае на самой справе, вось у чым пытанне, як бы, вось, і як бы і в гэтым якраз і ёсць як бы вось сутнасць, то што яны як бы яны лаяльны, да, конечно, бальшыня сваю лаяльнасць показвае, але прынцыпе это яшчэ пакуль нічога не кажа, то есть як бы. Чакайце, а вот да прыкладу тыя супрацоўнікі структур, вот про якія вы кажаце, якія с аднаго боку кажуць: «А ты будешь моих дзяцей карміць, калі мяне выкінуць», гэта можна зразумець, это трапляе под вашу канцэпцыю, але калі яны ідуць і потым месяць у кроў тых, хто выйшаў на вуліцу, гэта не вот такі мяккі партызаншчына там ці. Вось тут якраз і вельмі цікавая тэма, про якую як бы ёсць сэнс паразмаўляць. Вось, что такое партызан ва ўладзе? Вот. Слушайте, еще, извините, вот мы как бы вот начали вас клевать, давайте еще раз клюну, и потом вы будете отбиваться. Вот эти люди, которых я назвал коллаборационистами, с их точки зрения, вот эти активно, тех, кого вы называете партизанами, если они придут к власти, они будут коллаборационировать с партизанами. Им, в общем, все равно, с кем. Коллаборационист – это такая, что человек, который приспосабливается к любой власти. Это как бы его цель – приспособиться к любой власти, выжить, сохранить достаток, преувеличить свой достаток. Да, то есть сёння яны называюць вось гэты сцяг фашысцкім, а калі ситуация зменится і гэты сцяг вернется на дом ураду, то яны скажут: «Ну такое все нормально, мы тут вот, есть, мы общем, таксама вот за». То есть если мы говорим, как вы сказали в самом начале, что цель белорусов выжить в этих страшных условиях, в которых вот он оказывается последние 250 лет, то выживать лучше в качестве, как бы успешнее выживают коллаборационисты. Успешнее выживают люди не очень моральные, ну, как бы для которых моральные вопросы либо их не существует, либо они существуют очень так в усеченном виде. А партизан – это все-таки большой риск, и быть партизаном – это как раз рисковать выживанием. И партизанов в белорусском обществе, ну, предположительно, теоретически, должно быть меньше, чем коллаборационистов, а коллаборационистов должно быть больше. Всё, а теперь вот мы поклевали. Так, добра. Ну, якраз моя канцэпцыя тым, што і тыя, і другія партызаны. То есть беларус, то есть партызан – это ментальное тело беларуса. То есть и он может быть, конечно, у кімсьці там на 100%, кімсьці на 25, кого-то там, может быть, яго зусім няма, але все равно ён кожным ёсць. І улада, в принципе, наша улада, яна таксама, там таксама тыя ж самыя сядзяць ментальныя партызаны. А, все, слушайте, тогда сейчас еще клюну. Лукашенко партизан? Безумоўна. І вся яго як бы палітыка, вся як бы, ось, як бы, то, что мы бачылі апошнія 26 гадоў, это як бы абсолютно тыя ж самыя партызанскія тактыкі. Вось вы бачыце, як ён вот, як бы, вот, ён спачатку там як бы раля з Расіяй, там мы там ось, а ў выніку ён што? То есть, што ён думаў на самой справе, ніхто же, то есть, яго ж прымалі зусім за іншага чалавека, а ён аказаўся, што вот, як бы, там як бы не выканаў гэта, як бы падмануў там, ну, карацей, як бы кінуў. Скажем так, на Добра, я зразумеў, все-таки партызан партызану розніца. Просто мне проще сказать, что он коллаборационист и выживает как может, исходя из условий, которые есть. А партизан, зачем, ну, просто, почему вы используете именно партизан, слово «партизан» и не слово «коллаборационист»? Вот так. Так, потому что вы глядзіце на партызан вельмі таком у класічным вот разуменні, там, партызан, умоўна кажучы, падчас там войны другой сусветнай. Вось я кажу, я гляжу на партызан больш шырока. Вось, і ў гэтым сэнсе і ўлада, як бы, і людзі ва ўладзе, як бы, і ў людзі не ва ўладзе, яны таксама, як бы, у гэтым сэнсе, як бы, знаходзяцца ў гэтым канцэпце. Але вось тут вернемся да ўлады, вось тут якраз цікавы момант. Так, калі для партызана, то есть, як бы, вот, ну, светапогляд адчування яго, светаадчуванне, што вакол, як бы, улада варожая, так, і вакол, як бы, сітуацыя такой варожай, як бы, неспрыяльнай, як бы, умовы, то і вось гэты чалавек раптам з такім мысленнем, з такім, як бы, ментальнасцю оказывается ва ўладзе. Вось. І прынцыпе вось якраз вось гэты момант, то есть вот пра 90 гадоў, то есть гэтыя людзі, то есть гэтыя наши беларускія, скажем так, ментальныя партызаны, яны прыходзяць да ўлады, і што яны пачынаюць рабіць? То есть яны прыходзяць тым же менталітэтам, з той же, як бы, ну, так сказать, ідэі, што вакол ворагі. Так, давайте упростим гэта: то есть вакол ворагі, да, вось, то есть улада варожа, а тут я улада, а вакол ворагі. То есть, а менталітэт не змяніўся, он все равно прыйшоў, як бы, вот з этой ідэі: вакол ворагі. І вось гэта улада, якая вось прыходзіць, значит, пачатку 90-х, што яна пачынае, вось адказ на тэзіс «вакол ворагі»? Яна пачынае будаваць крэпасць, пачынае будаваць свой замак. То есть вот эту, то есть яна замест того, каб пачынаць неяк там вось развіваць нейкі дыалог з грамадствам, нейкі там камунікацыю, траля траля, то есть яна разумее, то есть она прыходзіць тэзам, што вакол ворагі, і я будую сваю крэпасць, каб, як бы, вось, я буду абараняцца. Усе 26 гадоў гэта ўлада фактычна, яна, як бы, яна вось будуе гэту цытадэль, вось гэту крэпасць, эту, як называть там, вертикаль улады, что такое. І вы бачыце, мы бачым, як она ее збудавала. Она збудавала на самой справе вельмі трывала, вельмі моцна. Эта крэпасць, якая вот рэвалюцыя, она амаль не пасыпалася, то есть так, ну, трошку там шкатуркі адлетела. Вось яны селекцыянировали гэту як бы цверць, гэту, як бы, гэту цытадэль вельмі сур'ёзна. Туды не дапускаліся, як бы, людзі, якія нават хоць трошку маглі, як бы, вот быць не свае, то есть вот хто бы мог бы, як бы, ось, то есть яны калі там траплялі, іх вельмі хуценька так на нейкія там паніжалі там, як того же Латушку там, з міністра там дырэктара тэатра і так далей. Ось, таму что яны разумелі, што калісьці будзе час X, калі, як бы, будзе час управання, і вось гэтыя людзі могуць, як бы, гэту крэпасць, як бы, просто эти, як бы, это шчыльны пойдуць по гэтых людзях, яна пачне сыпацца, то есть это, как бы. Сейчас в Минске партизаны против партизан партизанскими методами. И с той стороны партизаны, и с этой стороны партизаны, и методы у них одинаковые. Я думаю, что так. І нават вот эта нечаканая жорсткасць сілавікоў на сілавікоў, вось, она таксама вот это, як бы, праява вось гэта то, что мы все не чакалі, потому что мы же бачым гэтыя здымкі гэтых людзей, як бы, у фейсбуку, вот яны там сем'ёй, з дзецямі, ну, твары ну, як бы, это твары звычайных людзей, звычайных беларусаў, і ты не можешь поверить, что гэтыя людзі здольны на такія зверствы. То есть і яны, можа, самі от этого не чакалі. То есть это вот той же вот, як бы, про что я казаў, что мы не чакалі, что мы такія, і мы не чакалі, что яны такія. То есть это вот тое, что, як бы, вот другое, вот это твар, вот это твар оборотня. Ну, бо партызан по сутнасці это, конечно, можно, як бы, уже калі ісці далей, то это часткова гэта пераварцень. Ось пераварцень. У меня якраз зараз выходзіць роман, минутка рекламы, прабачце, дзе якраз эта тэма і ўздымаецца. Вот там дзень адбываецца такім невялікім пасёлку, 3000 чалавек, дзе ўжо шмат гадоў, дзесяцігоддзяў жывуць пераваратні. Вось. І ніхто ну, і жылі бы, ну ладно, пераваратні. Проблема тым, што яны раз на год кого-нибудь з'едаюць. То есть вот, ну, взяли, сажали там бригадира ЖЭСа, потом сажали там кассиршу в гастрономе. Ну, короче, раз на год что жрать. И весь поселок живет у страху, живет, бо вось ведаюць, што яны ёсць, але ніхто не ведае, хто гэта, як бы, вось пераваратні, хто гэта робіць. Вось. І кожны думае на свайго суседа. Вось, яны все друг друга подозревают, все жывуць, вот гэта, як бы, весь поселок жыве в гэтым страху уже шмат-шмат гадоў, бо кожны подозреве. бліжняга, як бы бліжэйшага, як бы там, ну, суседа там, калегу по працы. Вось, ну, это як такая метафора, вось, ведаеце. Вось, так вот, і вот тут таксама такая ситуация, то есть мы жылі ў гэтым грамадстве, і мы не чакалі, то есть мы не ведалі, хто вот, як у гэтай ситуации павядуць себе вось гэтыя перад, як, то есть як абярнецца вось гэта вось, то есть так, таму, але все равно это как бы і тыя, і другія партызаны. І вось гэтым якраз праблема. Вось, вот чаму гэты канцэпт робіцца зараз шкодным для нацыі, як бы таму что ён уже себе перажыў, то есть все, мы уже маем сваю дзяржаву і сваю, як бы павінны мець сваю ўладу. І зараз уже вот этот канцэпт «вакол ворагі і мне трэба выжыць», ён уже робіцца непрадуктыўным, то есть ён робіцца уже просто дыагнозам, ведаеце, это уже як бы пачынаецца уже хутчэй да псіхіятраў там, вот, фактычна падваенне асобы, падваенне ментальнасці, в смысле идентичности, падваенне усяго. Ну, між іншым. А можно сделать вывод из того, что вы сказали, что, в общем, белорусы не змагались ніяк за свою державность, потому что партизаны, они, ну, в общем, не может, для того, чтобы партизанам завоевать себе свою страну, им нужно немного перестать быть партизанами, потому что для этого надо как-то вот переродиться, ну, в простых комбатантов, да, в простых солдат. А здесь государство случилось, появились границы и все признаки государства: налогообложение, военкомат, флаг, гербы, гимн. А это как-то произошло помимо народа. То есть это как бы государственность на них свалилась, и теперь они, как бы, они продолжают вести себя так, как будто бы они оккупированы. Сейчас они оккупированы сами собой. Вот. Но это потому, что не было борьбы за государственность. Ну, не зусім так. Таму что, конечно, змаганне было вельмі жорсткае, і былі паўстанні, і як бы вы ж памятаеце, як бы, ну, пачынаючы ад падзел Рэч Паспалітай, то есть як бы там это цэлая як бы гісторыя паўстанняў, на жаль, неўдалых, і ў гэтым-то і праблема, што як бы партызаны як бы ён у гэтай ситуации не мае як бы шансов на перамогу. Вось, і таму он вымушаны быць партызаном. Ён мог бы, конечно, стать комбатантом, он мог бы взять зброю, і так было і 31 годзе, і 63, і там і падчас паўстання Касцюшкі, але все это заканчивалось як бы просто разгромом як бы ну, усяго лепшага, усяго як бы самага як бы перадавога поля вось у краіне. То есть як мы зараз бачым, вот пошла рэакцыя, контррэвалюцыя, і все, як бы зачыстка як бы тотальная таго і гэтага вось, і мы откатываемся на там пэўны час назад, і тоже было все 19 стагоддзя. Таму тут якраз змаганне было. Ну, просто до пэўнага часу, конечно, калі шансаў перамагчы няма, то гэта самая вось аптымальная канцэпцыя выжывання, это вось як бы схавацца, але захаваць як бы свой культурны код, і гэты культурны код, прыйдзе час, ён як бы выстреліць, что мы бачым на прыкладзе нашай сённяшняй рэвалюцыі, бо гэта фактычна ёсць вот чаму людзі вот выйшлі, і вдруг раптам нас стало много, і все як бы таму что з'явілася адчуванне, что вот зараз мы можем перамагчы, то есть вот яно уже вот перамога, то есть як бы мы уже можем не выживать, не хавацца, а вот ёсць вот шанец изменить, то есть уже можно стать комбатантом, то есть То есть сейчас на улицах из иррегулярных частей, ну, если там появляется регулярная часть, то есть из частей, которые кое-как одеты, кое-как вооружены, появляются солдаты. У пэўным сэнсе так. То есть можно сказать, что так, что С флагами, со знаменами. Так, зараз адбываецца такі вялікі пералом, то есть вялікая змена такой парадыгмы той самой справе. Вось это і, ну, вялікім рахунку, пэўным сэнсе крызіс партызанскай ідэі, бо кажу, яна уже зараз она уже робіцца просто непрадуктыўнай, яна як бы, ну, ее трэба рэфармаваць, з гэтым трэба што рабіць, надо думаць, что з гэтым рабіць. То есть Тогда ваша, я опять перебиваю, тогда ваша национальная идея звучит так: выходи из землянки, выходи из леса, выстраивайся в нормальный строй, разворачивай знамена и иди змагаться за свое, вот как, не знаю, как французы под Бородино, вот красиво, вот с главнокомандующим, вот со всем, с оркестром. Так, але зноў жа трэба есть улічыць момант. Хватит ці, быть ці не зарана гэта, то есть можа быть, яшчэ зарана. Просто трэба То есть выходзь, стройся, разворачивай, але по-партызанску. Так, але, ну, будьте осторожны, то есть яшчэ можа быть трэба пачакаць, можа, трэба пачакаць год, а можа, трэба пачакаць, пакуль пачнецца рэвалюцыя ў России, ці, ну, ведаеце, все. Тогда ваша национальная идея звучит так: не партизан, а антипартизан. То есть как бы перестань быть партизаном. Ведаеце, тут як бы партызаны они так завязаны, что тут як бы цяжка разабраць, где там один заканчивается, пачынаецца другі. Але вось што важна, што самой справе як бы зараз вот адбываецца вот змена вот этой парадыгмы, да, партызанскай. Вось, і мы мусім папросту ось з тэзы, што вакол ворагі, і ці там, прыклад, ладно, не вакол ворагі, што любая ўлада варожая, не наша, неяк так перайсці да тэзы, што улада — гэта мы. Ось вот, чаго не хапала як бы ось у этом канцэпце заўсёды вот партызанскім, што ўлада — гэта як бы мы. Ось вот. Ну, але ж тады атрымліваецца, што вось гэтая нацыянальная ідэя, якую вы прадумвалі, але так і не данеслі да беларусаў цягам амаль 20 гадоў, партызан, яна ўжо на сёння састарэла. Ну, пэўным сэнсе так. То давайте фармуляваць новую партызан ноў. Я, кстати, еще понял из того, что вы говорите, что Александр Григорьевич Лукашенко – это все-таки Че Гевара. То есть все знают, что главная проблема Че Гевары в том, что вот он воевал в кубинских лесах, и, в общем, когда они завоевали все-таки Кубу, для него это была гигантская трагедия, потому что нельзя было больше партизанить. И поэтому он поехал в Боливию, и, в общем, там и нашел свою славную революционную погибель. И Александр Григорьевич, и, в общем, все люди вокруг него – это такие Че Гевары. Они продолжают воевать, хотя, в общем, уже воевать не надо, и надо отказываться от партизанских методов и переходить к строительству нормальной социалистической Кубы, ну, в смысле, Беларуси. То есть хватит быть Че Геварой, наверное. Ну, прынамсі, тэзіса, што вакол ворагі, трэба адмаўляцца, конечно. То есть сбрей бороду. Ну, то есть. Так. Вось. А ім гэта вельмі цяжка. Вот яны як эту цытадэль будавалі 26 гадоў, і вось і ну, просто ім вельмі цяжка зараз як бы то есть для іх на самой справе вакол ворагі па-ранейшаму, вось, якіх трэба як бы, ну, неяк на працягу доўгіх гадоў атрымоўвалася нейкі мець гэтую дамову з гэтымі як бы варожымі племёнамі народнымі, каб яны як бы асабліва там не нападалі, не рыпаліся, не праявлялі агрэсію. Ось, але тым не менш все роўна канцэпт быў такі, што вось як бы. И все это закончится, когда силовики вдруг увидят, что вокруг них не враги, а друзья. Ну, в смысле, это свои. Ну, то есть не свои за границами начинаются. Ну, потенциально не свои. Вот, а это все свои. И тогда вот из того, что вы говорите, вот это движение белорусов с цветами подойти к силовику и обнять его и сказать, что типа, ну посмотри, я не больше не партизан. Мы не партизаны больше, хватит. Ну, вось поэтому нам як бы і патрэбна нейкая новая формула нацыянальнай ідэі, якая могла бы аб'яднаць, ведаеце, то есть менавіта вось, а па сутнасці что то есть нацыянальная ідэя? Это такая, ну, квінтэсэнцыя нейкага культурного кода, які яднае. Ну, вось вы як сапраўдны партызан кажаце спачатку, што можа быць, ідэі састарэлыя партызан, але можа быць, пачакаем, мало ли что, то можа быць, годзік там два не будзем адмаўляцца ад гэтай ідэі, але мы глядзім на будучае, там на 5 гадоў наперад, і таму, сыходзячы з разумення, што трэба нешта новае, давайте сфармулюем зараз, вот паспрабуем, можа, тады что-нибудь новое. Ну, першым крокам все роўна як бы, як бы там не было, трэба як бы першым тэзісам як бы зрабіць, што дзяржава ці там улада — гэта мы. Ось это уже як бы дапаможа як бы рушыць далей. Ось, а сфармуляваць, ведаеце, ну, тут, канешне, тады зноў трэба вяртацца да нейкіх такіх як бы больш традыцыйных візій нацыянальнай ідэі. Ось, і можа, яны уже будуць уже тут і прагавораны ў вашай студыі не раз. Ну, але можа, ладно, все ж таки сказать, выкажу, як я бачу. Канешне, любая нацыя як бы яна, ну і ўвогуле навошта патрэбна нацыянальная ідэя? То есть нацыянальная ідэя — это тое, што вось мабілізуе. Ну, я, можа, спрашчу вельмі так, уже нейкі там, не ведаю, там дарвінізм сацыяльны впаду, але это тое, што мабілізуе пэўныя там, не ведаю, там назовем племя ці там насельніцтва, ці некую вось групу людзей, каб утрымаць сваю тэрыторыю. То есть як бы ведаеце, ёсць такі цікавы быў даследчык Конрад Лорэнц, пачатку. стагоддзя, здаецца. Так вось, он написал книгу «Агрэсія», як Так называемое зло. Так называемое зло, так, вот, дакладна, вось. І ён там, мне вот як бы, конечно, уразіла такі як бы ось фрагмент, калі ён опісвае, ну, то есть увогуле опісвае як бы в этой кнізе як бы такую, скажем, агрэсію, як і даследуе такі сацыяльныя як бы паводзіны вось і праявы агрэсіі там у жывёльным свеце вось, як бы. І пэўным сэнсе это як бы можна экстраполяваць там на чалавека, на які чалавечыя адносіны. Вось, ён даследуе як бы там, напрыклад, назірае за жыццём двух папуляцый пацукоў. Вось, і піша, што да высновы, што пакуль одна папуляцыя не зжарэ другую, не знішчыць, яны не спыняцца. То есть, як бы, вот, это, вот ёсць як бы, ну, як бы, ці яны могуць спыніцца, калі як бы эта папуляцыя больш-менш як бы роўныя па сіле, як бы яны могуць як бы сказать, ну, як баланс гэты трымаць. Але в прынцыпе, як бы, па вялікім рахунку, калі другая папуляцыя менш слабая, то якая моцная, яна пакуль не знішчыць фізічна ўсіх да апошняга пацука, яна не спыніцца. Вось. І такой цікавая дэталь, па чым яны як бы друг друга вызнаюць: па паху. То есть вот эти пацукі, яны вызнаюць друг друга па паху, вось. Свой, чужой, вось. Гэта, конечно, вельмі брутальнае параўнанне і можа, вот так пераносіць на чалавечае як бы соцыум, это можа занадта ўжо было б грубо, але все ж таки, ведаеце, я б такое себе параўнанне все ж таки дазволіў, бо чалавек як бы ён, конечно, істота культурны як бы такі, але па якім рахунку мы знаем, ведаем шмат прыкладаў гісторыі, калі чалавек вельмі хутка як бы ты культурная там такая маленькая такая як бы вельмі хутка можа злетець, і ён як бы зноў вяртаецца вельмі такое брутальны жывёльны стан. Так ось, і гісторыя як бы чаму да папуляцыі, ось, умоўна кажучы, гісторыя чалавецтва — гэта вось як бы змаганне за гэтыя тэрыторыі. Не будем параўноўваць з пацукамі, конечно, это было б занадта круто, але тым не менш утрымаць сваю тэрыторыю. Ось, это як бы фактычна выжыць, утрымаць тэрыторыю. Так вось, і каб ее утрымаць, ну, мусіць быць пэўныя так вось, як бы культурныя коды, то есть, ну, то есть то, что аб'ядноўвала бы племя і мабілізавала яго ў пэўны час, калі як бы ёсць пагроза як бы знешняя, вось, как бы это ўтрымалось. Вось такой нацыянальная ідэя в этом сэнсе, вот это ёсць такі мабілізацыйны механізм, вось, як бы утрымаць сваё. Ось. Таму яна як бы, калі гэты механізм як бы не знікае, то вельмі хутка твоя тэрыторыя як бы ўжо не твоя, то есть она як бы Атрымліваецца, нацыянальная ідэя утрымаць сваё. Ну, калі вельмі спрошчана, так па-дарвінісцкі, то так, утрымаць сваю тэрыторыю. А вам не падаецца, што ў прынцыпе гэта, ну, фактычна тое ж самае, што «Жыве Беларусь»? Ну, можна і так сказаць, як адзін з ракурсаў гэта вось. Але так, але не до таго это все хотел сказать, а до того, что як бы навошта нам патрэбна, то есть як бы, то есть нацыянальная ідэя — это просто так, как бы реально вось, это один з інстынктаў самазахавання племени там, ну, не так назвать, то есть народа, вось. І, конечно, калі это інстынкт як бы, то есть, губляецца, то як бы это народ вельмі хутка можа стаць як бы, ну, просто знікае, вось. Таму як бы, то есть, людзі, якія кажуць, что нацыянальная ідэя — гэта ўжо ўсё ў мінулым, гэта тое, што як бы зараз, ну, чалавек света, я ўвогуле, я вне нацыянальных кодаў, я вот сегодня там, это здесь, то есть як бы это все ад лукавага. Потому что, ведаеце, калі-небудзь, можа быть, настане той благасны той хрысціянскі там час, калі все стануць роўнымі, все адмовяцца там, і будзе вот такая як бы нейкі такі настане такі парадайз, калі вот все адмовяцца сваіх амбіцый і, скажет, чалавецтва паяднаецца ў нечым такім вось як бы агульным і без нацыянальных межаў там і всяк, так. Правда, тут узнікне пытанне, на якой мове яны будуць размаўляць, і гэта будзе неперадольнае пытанне, як бы все роўна гэта як бы, ну, але гэты благасны час яшчэ. Калі ён і калі настане, што я, в принципе, не веру, это будзе вельмі не хутка. А зараз мы живем таких вельмі жорсткіх умовах, калі вот як бы мы мусім як бы бараніць тэрыторыю, все. І вось тут як бы нам патрэбна так, это мобілізацыйныя механізмы, каб які б нас аб'ядноўвалі. Вось партызан якраз в этом сэнсе, вот он якраз, у чым это загана зараз канцэпт, тым, што ён як бы это індывідуалістычная як бы такая праграма, якая не аб'ядноўвае, а наадварот як бы атамізуе грамадства, атамізуе як бы спалучэнства. І то есть вот тое, что нас аб'ядноўвае, нам патрэбна. Что аб'ядноўвае? Конечно, традыцыйна любую як бы нацыю аб'ядноўвае гераічны міт. Ось. І вот что нам зараз трэба рабіць, напэўна, это як бы знайсці вось гэтыя як бы шляхі да уласнага гераічнага міта. Ось. Яны, конечно, в прынцыпе, это міт як бы, то есть, как бы, гераічны міт беларусаў, это, ну, як для мяне, то, конечно, яго трэба шукаць у гісторыі Вялікага Княства Літоўскага і вось тых як бы залатым веку як бы вось Літвы, скажем так, вось, скажем так, карэні этого міта. Вось. Там потом, конечно, ясно, что и Калиновский, як бы, и была як бы вся эта история змагання, але тым не менш это вось все это як бы частка этого гераічнага міта, які мы мусім вельмі сур'ёзна вот да яго звярнуцца, прапрацаваць, і як бы і это мусіць міт стаць як бы часткай там жыцця кожнага як бы беларуса праз там адукацыю, там ад школы, ад садка, там гэта далей, там праз вось розныя механізмы як бы яго трансляцыі. Ось. А наш гераічны міт як бы апошніх, скажем так, там стагоддзя, ён трымаўся на чым? На Вялікай Айчыннай вайне. То есть, як бы, ну, то есть афіцыйны, то есть наш, ну, афіцыйны, то есть які навязваўся як бы беларусам, это Вялікая Айчынная вайна. Ось, і вось як бы гераічны міт як бы вот, бо без яго немагчыма паўстаць нацыі в любом выпадку, поверьте мне. То есть я могу, то есть, як бы спрачацца на скрыню коньяка ці віскі: без гераічнага міта нацыя не паўстане. Ось, але калі ён трымаецца вот на гэтым як бы таким вот як бы толькі на айчыннай вайне, на такім вот, прытым міт, які, ну, фактычна быў як бы не ўласны, быў навязаны, такі як бы каланіяльны, то, конечно, на этом гераічным міце Вялікай Айчыны і все, что звязана, некай паўнавартаснай нацыі, нацыянальнай не паўстане. Ну, але выдатна вот вы ўзгадалі Каліноўскага, і таму можна нават, як там вітанне, пароль Каліноўскага, то зараз кірху перафразуючы, можна так сказать: «Утрымай сваё». Жыве Беларусь! Жыве! Так, хвіліначку. Что, ўжо ўсё? Про Конрада Лоренца сейчас выйдем, поговорим. Да. Просто он описывал общество. То, что писал про крыс, оно правильно, но сейчас. Так, Пашко. Ну вось на гэтай гераічна міфалагічна партызанскай ноце і завершым. Дзякуй вялікі ад крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль Бай», Еўрарадыё, такі вось кубачак з нашим нацыянальным сімвалам і Еўрарадыё вам такі падаруначак. Дзякуй, дзякуй. Дзякуй вялікі. Ну што ж, Супер, выдатная нацыянальная ідэя: «Утрымай сваё». Жыве Беларусь! Жыве! Артур Клінаў, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.